Евангелле паводле Марка. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведаючы Евангелле Божае і кажучы: «Споўніўся час і наблізілася валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле». Праходзячы каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона, якія закідвалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. Езус сказаў ім: «Ідзіце за мной, і я зраблю вас рыбакамі людзей». І яны, пакінуўшы сеткі, адразу пайшлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Забэдэевага і Яна, брата ягонага, якія таксама былі ў чоўне і ладзілі сеткі, і адразу паклікаў іх. Яны, пакінуўшы бацьку свайго Забэдэя ў чоўне з работнікамі, пайшлі за ім.